Рэферэндум прайшоў, Лукашенко змяніў сцяг, гістарычная падзея, змены ў канстытуцыю. Як гэта было, гістарычнае і цяперашняе? Сын Лукашэнкі ў СІЗА, адзін з самых блізкіх і дарагіх для яго людзей, раптоўна трапіў за краты. Это дети президента, назначенные президентом. Дроны падаюць на галовы беларусаў і ледзь не ўпалі на галаву Лукашэнкі ў жывым эфіры. Замест мірнага неба над галавой боегалоўкі. Агнямёты супраць чыноўнікаў, ды не толькі. Навошта Карпянкову 13 новых баявых спецатрадаў? І каго насамрэч цяпер баіцца Лукашенка? Перахоп улады? Менск, Гага. Чаму пасля навінаў з міжнароднага крымінальнага суда дыктатар пабег на ферму супакойваць кароў і свае нервы, ды паабяцаў не выганяць палітвязняў? Міністрапад. За што Губазік узяў цёпленькім міністра адразу пасля лыжні і каму з чыноўнікаў наступным сушыць сухары? Цёлка ў падарунак, як міністр Горлаў адкупіўся ад штурмавой роты жывым падарункам. Сямейны падрад, як жонкі і палюбоўніцы міністраў зарабляюць мільёны на пасярэдніцтве, пакуль народ лічаць дармаедамі. Гэта ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, да ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Добрый дзень, прывітанне, шаноўныя гледачы. Пачынаем наш чарговы прабел. Лукашэнку будуць судзіць. Стала вядома, што міжнародны крымінальны суд распачаў расследаванне супраць злачынстваў дыктатара. Да ордэра яшчэ далёка, але сам ён ужо адрэагаваў. Проста на ферме ў Дрыбінскім раёне сказаў, што вызваленыя палітзняволеныя могуць застацца ў краіне. Маўляў, ніхто нікога не выганяе. Остаться хотят, пожалуйста, но в рамках существующего правового поля. Але ж яшчэ ў снежні ён казаў зусім іншае. Чтобы вот эти сотни, чтобы я им разрешил остаться в Беларусь. Я говорю, не-не-не, ребята, туда забирайте, и там с ними разбирайтесь. Відаць, усё ж закранула яго навіна з Гагі, таму і папёрся ў сваю родную стыхію, на ферму да кароў, дзе разабраў спачатку такія важныя дзяржаўныя пытанні, як прыборка саломы ды выпойванне цялят. Ну ты за то, чтобы забирать теленка. Галштинов, мясной теленок должен находиться, ну, это молочный только забирать. Чему? Только забирать. Смотрите. А потым дайшоў да вайны ў Іране, перамоваў са Злучанымі Штатамі ды ракетных удараў па Варшаве і Вільні. Мы завтра бахнем этим орешником по Вильнюсу, Варшаве или по Киеву. Але яшчэ перад паездкай на Магілёўшчыну ён перайшоў чырвоную лінію, узяўся за міністраў і іх сем'і. Не лезьте в чужое, не трогайте. Самаабвешчаны ўсур'ёз прымярае на сябе вобраз Сталіна і палохае новымі сталінскімі часамі. Вы не определили просто и доступно, как это было в сталинские времена. Сошлюсь на Иосифа Виссарионовича. Праўда, Іосиф Віссарыёныч дрэнна скончыў. Хто не бачыў, паглядзіце смерць Сталіна. Можа, гісторыя яшчэ і паўторыцца ў Беларусі. Пакуль жа Лукашенко, здаецца, актыўна прыспешвае гэты момант. Першы пайшоў, калі не лічыць брыло, міністр прыродных рэсурсаў Сергей Масляк. Ён адправіўся раптоўна ў СІЗА цёпленькім, проста пасля Менскай лыжні. Он сразу же, переступив порог, расскажет все, как это было с вашим министром природных ресурсов. Он еще в СИЗО не зашел, что все расскажу, как было. Ведаеце, нагадала, стаю ў СІЗО, я ў лыжы абуты. Ці лыжы не едуць, ці я. Дарэчы, гэта ваш міністр, Александр Егорыч. Гэта ж вы Масляка прызначалі, як і ўсіх іншых. Нават дзецьмі сваімі іх называлі ўсяго год таму. Очень хотел бы, Николай Геннадьевич, чтобы вы работали аккуратно, не забывали о том, что это дети президента, назначенные президентом, поэтому бить по голове их нельзя, матом ругаться на них нельзя и даже кричать на них нельзя. А яшчэ казалі, нікога нельга чапаць з кадравага рэестра прэзідэнта, бо яны і так ужо давераныя. Але варта было міністру прыродных рэсурсаў асмеліцца раскрытыкаваць геніяльную ідэю шэфа, што Беларусь ледзь не чарназём можа вырабляць з адкідаў калійных соляў, як адразу ж СІЗА. Навука іншым. Не варта смяяцца з дурасці кіраўніка. Какого министра сегодня в СИЗО посадили? Природных ресурсов министра посадили в СИЗО. И за что посадили? Официально за коррупцию. Ну, ребята, если вы берете взятку,
то черти или Кубраку вас сразу туда и поведут. Его же на взятки взяли. На взятки. Хіба не смешна ў краіне, дзе ў кіраўніка дзяржавы ўласныя вёскі, 20 рэзідэнцыяў, самалёты з верталётамі і нават свая фермачка ды батальён прыгажуняў з умкаю на чале. Сакрэту тут няма. За карупцыю можна пасадзіць амаль кожнага ва ўладзе. Бо карупцыя – гэта кроў сістэмы Лукашэнкі. І гаспадар ужо намякнуў, каму рыхтавацца – Андрэю Кузнецова і Юрію Горлову. Тогда что говорить про министра сельского хозяйства и промышленности? Вот, слава богу, они присутствуют на совещании. Але ведаеце, які нюанс? Даведваемся пра ўсе гэтыя навіны дзяржаўнага маштабу мы не з дзяржаўнага тэлебачання, ды з незалежнай прэсы, якой ужо хіба і не існуе ў Беларусі, а дакладна не існуе. Даведваемся мы пра тое, што дрон упаў на ледзь не галаву жанчыны ў Гомельскай вобласці з вуснаў Лукашэнкі, пра затрыманне міністра не са сводак следчага камітэту ці пракуратуры, а наўпрост ад Лукашэнкі. То бок такіх выпадкаў можа быць нашмат больш. Ён распавядае толькі пра тое, пра што сам лічыць патрэбным. А міністра сельскай гаспадаркі Лукашенко уже давно за чалавека не лічыць, прапануе або пасадзіць, або на фронт. Вот Горлов, он пойдет впереди, штурмовиком, если не построит профилакторий для тебя. Горлова сапраўды маглі б за ўсе яго справы транзітам ва Ўкраіну адправіць. Але ён своечасова знайшоў падыход да шэфа, і цяпер у Лукашэнкі з'явілася новая цёлка. Поэтому примите, пожалуйста, подарок. Красивая телочка. Чистопородная. Тебя как зовут, красавица? Масляк, который не грыб, а міністр, мог бы у Горлова павучыцца, бо Лукашенко ад гэтай цёлкі просто поплыў. Если телочка я оставляю, Да. искусственное осеменение за вами. Хорошо. Телочку. Бычка я вам отдаю. Хорошо. Слухайце, ніхто не сказаў, колькі каштуе гэтая цёлка. Ці то 500 баксаў па 500, ці можа яшчэ больш. Але ж гэта ўсё дзяржаўны кошт, і ім самім можа трэба. Ай, там не разбярэшся. А вось іншых цёлак ён нікому не давярае пакрываць. Толькі сам, асабіста, і не штучна. Хіба ўпершыню Лукашенко ўзяўся не толькі за міністраў, але і за іх сем'і, якія жывуць як у масле, зарабляючы на пасярэдніцтве пры продажы беларускай прадукцыі і закупцы абсталявання. Если вместо этих посредников, где там сынки, любовницы и прочее, плохое слово любовницы, любимые женщины ваши сидят. Як падлічылі Косінец з Герасімовым, які такімі адкрыццямі зусім сабе здароўе падарваць можа. Принятие нового правового акта по следующим аспектам. А остальное? Вы потом мне отдельно внесете, да? Пасярэднікі, часта родныя і звязаныя з міністрамі людзі, кладуць сабе велізарныя грошы ў кішэню. І гэта такія грошы, што пазайздросціць нават у самых карумпаваных краінах. Прилично? Посредник увеличивает нашу цену, забирая себе в карман 25-30%. Если это убрать, посредничество, то мы можем достойно выглядеть на наших рынках и конкурировать даже с Китаем и Турцией. Але так сістэма Лукашэнкі працуе ад самага пачатку. Это еще 30 лет тому назад молодой президент говорил. Поддерживать производителей. Гэта ён пра сябе ў трэцяй асобе, а мы ўдакладнім ужо амаль 32 гады. Што ж змянілася цяпер? Адказ просты. Грошай трэба больш. Раней не трэба было карміць столькі сілавікоў. Цяпер менавіта сілавікі, як той жа пракурор Гара, узялі міністраў за жабры, каб раскулачыць. И наши правоохранители это видят, что вот это крыша, прикрытие для недобросовестных людей. Бо грошы патрэбныя. Напрыклад, на 13 атрадаў Мікалая Карпянкова, якія ператвараюцца ў асобныя вайсковыя часткі, як атрад «Буран» у Гомелі. І гэта ўнутраныя войскі. Не для вайны з ворагамі знешнімі, для задушэння пратэстаў. Ці, можа, яшчэ чагосьці. Мы серьезно увеличили боевой потенциал наших отрядов специального назначения, и они получили на вооружение дополнительно новое оружие. Это и гранатометы, это и птуры, это и огнеметы. Чулі? Гранатамёты, пытуры і нават агнямёты. Вось і будзе цяпер падгараць у міністраў. Бо грошы, адціснутыя ў беларусаў, ідуць не толькі на сыночкаў, дочак і каханак. Частка ідзе на цацкі для карпянкоўцаў, бо Лукашэнку захацелася ўласную прэтарыянскую гвардыю. Можа, Ігор Марзалюк пастараўся пра рымскіх імператараў расказаў. А яшчэ ёсць служба аховы, якая штодня палохае старога чалавека замахамі.
Если бы служба безопасности вас не защищала, вы даже не заметили это. Могли бы бахнуть тут и все. Бахнуть тут і все. Вось таму цяпер Церцель з Кубраковым і трасуць міністраў. Грошай не хапае на ўсіх. Таму і з амерыканцамі гандлююць палітвязнямі, бо расейцы грошай даюць нешмат. Затое пасылаюць дэлегацыі з Разані і намякаюць. Калі Лукашенко зробіць нешта лішняе ў перамовах з Захадам, дэсантнікі могуць прыляцець і павесці яго ў Крэмль з мяхом ад бульбы на галаве. І гэта дакладна не ў Гаагу. І карпянкоўцы не дапамогуць. А самога Лукашенку дагэтуль не адпускае прывід 20-го года ў кожнай прамове. Скажу больше, не глядя ни на какие законы и законодательства, я буду на это жесточайше реагировать, потому что Алена меня возненавидит. Сейчас она меня любит, а завтра возненавидит, потому что я не защитил страну. А мінула ўжо 5,5 гадоў. Хаця можна было і па-іншаму, як у Казахстане правялі рэферэндум з чароўнай лічбай 87%. Потрясающий результат. Большое спасибо. Даже завидуем. Зайздросці, не зайздросці, але цяпер табе, Александр Ігорыч, варта баяцца не народу, а сваіх міністраў. Таго ж Горлава. Сёння ён табе цёлачку падклаў, а заўтра можа і па темечку даць. А вы як лічыце? Пішыце ў каментарах. Слухайте, цёлачку падклалі, а могуць і свінью хіба падлажыць, не? Могуць запросто. І Лукашенко хіба адчувае, бо не ездзіць па свінарніках. Дарэчы, так. Я памятаю, нават Сергей Ціхановскі так інтэрв'ю браў у свінак, а вось Лукашенко ні-ні, ню-ню, хрю-хрю. Дарэчы, вяртаючыся да нашай тэмы, на апошнім рэферэндуме у Лукашэнкі было амаль 83%. Дык што, атрымліваецца, ён зараз зайздросціць Такаеву, што той у Казахстане зараз перавысіў гэтую лічбу? Прывітанне, Зміцер, як думаеце? Прывітанне. Ну, Лукашенко, каб захацеў, яму пы ўсе 100 намалявалі. Ну, але ж гуляе ў дэмакратыю, ды і перад Пучыным неяк няёмка. Ну так, да і не першы ж раз ён мяняў Канстытуцыю, ўжо досвед мае, там і сцяг змяняў, і мовы, і тое, і сёе. Ну, Лукашенко настолькі доўга ва ўладзе, што аж 3 разы перапісаў Канстытуцыю і 3 разы мяняў грошы. А нуля ў колькі прабралі ў гэтых грошах, не памятаеце? За 3 разы ажно 8 нулёў. Нормально. Ну, а жанчын памяняў сколькі Лукашенко, дык і зусім не злічыш. Дарэчы, да Канстытуцыі ён так ставіцца да жанчыны. Іна яму патрэбная. Ну, але ён яе не паважае. Дарэчы, 15 сакавіка адзначаўся Дзень Канстытуцыі ў Беларусі, дзень непрацуючай Канстытуцыі. Давайте узгадаем, як за гэтыя гады над ёй здзекаваўся Лукашенко. Фелетон Змітра Лупача. В новой Конституции я уже с вами президентом работать не буду. Паспяшыш, людзей насмяшыш. За гады кіравання Лукашэнкі асноўны закон краіны мяняўся ўжо тройчы. Але і ў такім выглядзе не дзейнічае. Не да законаў жа, калі ўлада на валаску. Не глядя ни на какие законы и законодательства, я буду на это жесточайше реагировать. Першая Канстытуцыя незалежнай Беларусі была прынятая 15 сакавіка 1994 года, а Канстытуцыя Злучаных Штатаў уступіла ў сілу яшчэ ў 1789 і з папраўкамі дзейнічае дагэтуль. Ужо 47-й прэзідэнт у краіне, а Канстытуцыя ўсё тая ж. У Лукашэнкі ж да Канстытуцыі адносіны своеасаблівыя. Пачаліся яны яшчэ да яе прыняцця. У праекце Канстытуцыі мінімальны ўзрост кандыдата ў прэзідэнты быў 40 гадоў. 39-гадовы Лукашенко ніяк не праходзіў. І тут устаў Віктор Ганчар. Вы что, Лукашенко боитесь? Ніхто ў зале не хацеў выглядаць тым, хто баіцца Лукашэнкі. І дэпутаты дружна прагаласавалі за 35 гадоў. Праўда, доўга Канстытуцыя ў такім выглядзе не прыжыла. Ужо праз 2 гады Лукашенко вырашыў, што ёсць занадта шмат стрымак і супрацьвагаў. І ў 1996 годзе ён згвалціў Канстытуцыю ўпершыню. На незаконным рэферэндуме разам з папраўкамі падоўжыў і свае паўнамоцтвы. Больш як на 2 гады. Пасля гэтага павагі да Канстытуцыі ў яго не засталося. У 1998 годзе Дзень Канстытуцыі нават зрабілі рабочым днём. Затое пра народ Лукашенко любіць гаварыць. В Конституции однозначно сказано, единственным источником государственной власти и носителем суверенитета нашей Беларуси является народ. Только народ. Точка. Толькі кропку тут ставіў далёка не народ. Паводле той, ужо пакалечанай Канстытуцыі, у 2006 годзе паўнамоцтвы Лукашэнкі павінны былі скончыцца. Але ў 2004 годзе ён эту праблему вырашыў. Чарговым актам гвалту над Канстытуцыяй правёў рэферэндум і зняў усе абмежаванні на колькасць прэзідэнцкіх тэрмінаў. А крытыкам адказаў так. 10 лет я работаю, 10 лет вы там чем-то озабочены по Беларуси.
Надо, наверное, вам уже успокоиться и перестать нас априори упрекать в какой-то фальсификации и в каких-то там нарушениях. Супакоїться і привикнуть, як циганська кобила до побоїв. Новою Конституцією Лукашенко застаўся задаволены. Праўда, яе хапіла толькі на 16 гадоў. Перашкодзіў 2020, як шыла ў адным месцы, якое дагэтуль не дае Лукашенку супакою. Ён перакананы, уладу нікому аддаваць нельга, і Конституцыю таксама. Незнакомому президенту такую конституцию отдавать нельзя. Будет беда. Таму яе перарабілі ў трэці раз, зноў пад Лукашенко. Нынешняя конституция – это точно под президента. Пасля ўсяго, што Лукашенко зрабіў з Канстытуцыі, ён нават уявіць сабе не можа, каб краіну ўзначаліла жанчына. У нас конституция не под женщину. Президентом будет мужик, я в этом абсолютно убежден. Сапраўды, не мужчына, не жанчына, а менавіта мужик. А няма горшай бяды, як мужик становіцца панам. Даючы чарговую прысягу, Лукашенко кладзе руку на Канстытуцыю, хаця на самай справе ён кладзе на яе нешта іншае, як і на ўвесь народ. Дык можа пара ўжо, каб стала наадварот, Зміцер Лупач, прабел. Жа ж, Зміцер, надыходзіць вясна, і ў прыродзе ўсё аднаўляецца. Дык можа, нарэшце і ў Беларусь прыйдзе сапраўдная вясна, пара ўжо? Сапраўды пара. Хутка ўжо дзень вясенняга раўнадзенства, пасля якога дзень перамагае ноч. Звычайна ў гэты дзень адбываецца гуканне вясны ў Беларусі. Дык можа, на гэты раз усе ж беларусы паклічуць як след, і яна прыйдзе і змые гэты лукашызм разам са старым учарнелым снегам і Лукашэнкам. Будзем спадзявацца. Тым часам вясна ўпэўненым крокам шыбуе па краіне і распускаюцца не толькі коцікі, але і рукі ў некаторых мужчын. Што праўда, у нашым выпадку жанчыны тут ні пры чым. У Баранавічах сярод бела дня 48-гадовы мужик схапіў малаток і давай хвастаць ім па вокнах у мясцовай піцэрыі на вачах мінакоў. Відаць, уявіў сябе Мікалаем Карпенковым у 2020 годзе. Толькі Карпенкоў тады атрымаў павышэнне па службе, а баранавіцкага грамілу затрымалі міліцыянты і супраць яго завялі крыміналку. І дзе ж тут справядлівасць? Вось іншы выпадак. Гомельскі прадпрымальнік атрымаў рэзка павялічаныя рахункі за камуналку каля 380 за невялікую кватэру. Тады ён і даведаўся, што яго ўнеслі ў базу дармаедаў. Хоць ён афіцыйна працуе як ІП і плаціць падаткі, але яму паведамілі, што ён павінен сам даказаць сваю занятасць. Дакажы, што не верблюд. Гэта і выклікала яго абурэнне. Вы, говорит, должны доказать, что вы не тунеядец. Я, работая с утра до вечера, чтобы платить эти налоги, еще должен доказывать, что я не тунеядец. Як высветлілася, гэта не адзінкавы выпадак у краіне. Хаця, як нам здаецца, дармаед у краіне хтосьці іншы. Нават у Макбаі сам не плоціць. Але з яго, як з гусака, вада. Дарэчы, вернемся да коцікаў. Падаецца, у Беларусі зноў сустрэлі дзікага ката. Лічылася, што апошні прадстаўнік гэтага віда знік амаль 100 гадоў таму, у 1927 годзе. Сустрэча адбылася ў Лельчыцкім раёне ў вёсцы Дзяржынск. Звер паступіў згодна з назвай вёскі, забраўся ў хлеў, задушил 6 курей и трапил у пастку. Так сколько он курей съел? 6! И 5 пока сёмый. Есть и хочет? Не, хочу. Не, он уже запарил. После гребнуть? Ну, чуть-чуть только, чуть-чуть. Лежи мне поговорить. И петуха я почти что съел. Не, все, хорош, Валя. Хорош, видно, что дикий. Хочешь? Офигеть, який пушистый. Але ўжо праз некалькі гадзін загадкава знік разам з пасткай і ланцугом. Эксперты не выключаюць, што гэта іншы звер, а не той, які трапіў на камеру ў прыпецкім запаведніку. Тады звер удосталь пакрасаваўся перад камерай, нібы ведаў, што яго здымаюць. А вось дзяржынская гісторыя выклікала абурэнне ў абаронцаў жывёлаў, бо пасткі на звяроў нельга ставіць на прыватнай тэрыторыі. Але мы не пра гэта. Радуе тое, што зніклы від з'явіўся ў Беларусі амаль праз 100 гадоў. А раз адрадзілася папуляцыя дзікага ката, то адродзіцца і Беларусь. Дарэчы, на наступным тыдні беларусы адзначаюць Дзень волі, але пра гэта ў наступным выданні. Да сустрэчы праз тыдзень. Дзякуй, што былі з намі. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на канал, ставце падабайкі ды дзяліцеся відэа з сябрамі. Гэта быў Прабел. Нехта на Белсаце.